Слимачок, хочешь, тебе научусь спевать? Ага, конечно. Повтори за мной. До, До, ре, ре, ми, ми, до, ре, ми, до, ре, ми. фа, соль, ля, си, Фасоля, фасоля, фасоля. фасоля. Первая литера F. Вітанки, сябри! Привітання. Сьогодні з нами Арсень. Слімачок. і я, Юля. І разом ми будемо вивчати літери білоруського алфавіту. Арсень, яку літеру вивчаємо сьогодні? F. Музичну літеру, як у слові «фасоль». Фасоль, фасоль. Щоб навчитися писати літеру F, нам спотребиться поднос, Поднос. манка Манка. і пальчики. И пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. Великая литера F. Раз и раз и раз и раз. Юлия, она на окуляры подобная. Так, правда. Поспробуешь, Арсень, великую литеру? Коли ласка. Теперь маленькую литеру F. Раз. Раз. И раз. И раз. І. А маленькая подобная на маленькие окуляры. Це правда. Починаємо з ножки. Коли ласка, Арсень. Вельми пригожа атрымалася. Супер. А перш чым перайсці до сапраўднага пісьма, мы зробім руханку для пальчикаў. Руханку. Паўтарайце за нами рухі. Уявіце літару F. А цяпер вось гэтымі пальчикамі, вось гэтымі О, і вось гэтымі. І наадварот. Оп, оп, ой. оп, оп, оп. А цяпер вось такія акуляры. Юля, навошта тобі стільки окулярів? Каб добра бачыць. А цяпер мы будзем пісаць. І ў гэтым нам дапаможа Я. слімачок. Угу. Таму што вялікую літару F мы пачнем пісаць там, дзе ў слімачка вочкі. Вось тут. Паставім кропачку, слухаем мелодыю, паўтараем за мной рух. Раз. І раз. І раз. І раз. Юля намалявала окуляри. Так, а молекуляры. Паспрабуем яшчэ одну літарку. Давайте. Раз. І раз. І раз. І раз. І... А цяпер абярыце самыя прыгожыя окуляри. У мяне вось гэта прыгожанька. Так, Сеня, паспрабуй ты, калі ласка. І яшчэ одну. Вельмі прыгожыя окуляри атрымаліся. Вельмі. Дякую, выбери самую прыгожую. Выдатна. Перайдзем до маленькой літары F. Угу. І зноў нам дапаможа слімачок. Конечно. Таму што маленькую літару F мы будзем пачынаць пісаць там, дзе ў слімачка галава, а скончым там, дзе ў слімачка тулава. Паглядзіце уважліва і паўтарайце за мной. Раз. Раз. І раз. І раз. І вось так. Паспрабуйце яшчэ одну. Раз. Раз. І раз. І раз. І. Выберем самую прыгожую. Слімачок. Конечно. Так. У мяне вось гэтая. І падабаечку. І падабайку. Калі ласка, Сень, цяпер ты.
выбери самую пригожую. Так само першая. Арсений, не забудься поставить подобайку. Гэта вельмі важна, да, Юля? Так, вельмі важна. Вы таксама, детки, азначайце самыя прыгожыя літаркі. Дзякую, Арсень. І дзякую вам, што былі з намі. На сёння ўсё, мы развітваемся. Кажам вам до сустрэчы. Пакуль. Да пабачэння, даражэнькія сябры.